Погнали. Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. На мой гукаінжынер смяецца, таму што я как бы потрапіла ў эфір слова, з якога я пачаў пагналі, а я сказаў яго адмыслова, таму што у нас у студыі, у нас у гасцях заснавальнік і кіраўнік варшаўскай аўташколы Денис Драйв, Денис Герасимчык. Добрый день, Денис. Добрый день. Але ведаеце, я хацеў з Денисом пагаварыць пра бізнес, пра тое, як вот эмігранту, умоўна кажучы, убіцца ў бізнес той, які, ну, здавалася б, прэрагатыва мясцовых людзей, грамадзянаў краіны, у якой мы знаходзімся. Але пачну я з іншага, таму што мяне вельмі ўразіла тое, што Дзяніс прыйшоў да нас у студыі у цішотцы полка Каліновскага. А што вас звязвае з полком? Ну, я волонтер полка Калиновского и поддерживаю полк. А еще хотел сказать, что я буду пытаться размовлять белорусскую, потому что я начал мову вучить только 3 года тому. Вот. А як кто-то из ваших интервьюемых сказал, что калі пачынаць лепей размаўляць трасянкою, можна? І вы ведаеце, неяк даўно, годзе дзесьці ў 18-м ці ў 19-м, у мяне ў эфіры падчас размоваў пра нацыянальную ідэю, ну, на той час уже, правда, былы старшыня таварыства беларускай мовы Олег Трусаў сказаў такую фразу: ну, не можаш ты гаварыць на чыстай беларускай мове. Так ніхто не можа насамрэч на чысцюткай на літаратурнай мове гаварыць. Таму не саромейся, лупі на трасянцы. Ну, згодны, тому что тут я сын вайскового, и тому у меня не было такой обовязка вучыць беларускую. Я ее наогул не вучыў. Пачаў толькі зараз по 20-м годзе. Ну, ідзе трохи крок за кроком. Ну і добра. Мы на гэтую тэму, можа быць, з вами больш так шырака пагаворым у межах праграмы Ідэя X. Пазней, можа быць, мы з вами, так сказать, сустрэнемся яшчэ раз і паразважаем на гэтыя тэмы. А пакуль давайте вось да таких наших сённяшніх жыццёвых. Вы казалі волонтер полка Каліновскага. А ў чым ваше волонтерство проявляется? Что вы робіце? Ну, я познаёмился с хлопцами тут в Варшаве, якія там ужо ваявалі. Гэта был такой прызыў, ведаеце блогера Шабуцкага, прызыв, што вось хлопцы робляць машины для полка здесь в Варшаве и потом переганяюць. Ну, специально робяць для вайсковых патрэбаў. І я з ними скантактаваўся, і зараз ўжо там збіраем грошы в сваёй школе. На пачатку куплялі ежу. Зараз у нас больш такі праект назбіраць на маленькі джипчик для учэбкі для полка. Быў в полке, размаўляў, там ездзіў Киев 3 месяцы таму. Пабачыў, як там што, і ну, гэта вельмі так, можна сказаць, што гэта так все складана. Толькі хочу сказаць, бо некаторыя людзі, яны разумеюць, што полк это вайсковая едынка. Ну, як па-польскі, ну, у меня паланізма будзе шмат, ну, боремся. Але гэта не так. Шмат байцоў прыпісаны да вайсковых часцей, але сам полк гэта экалагічная такая суполка. І я за свайго боку гэтую старану, гэты бок, як экалагічную такую супольнасць
я хочу развиваць і памагаць, бо байцам там не шмат часу, поехали туды штодзённая праца, штодзённая, что там на вайне, трэба там поесці, паспаць і так далей. А вось як валанцёры мы можем памагаць. Ну і хлопцы тоже яшчэ такую сувязь между Варшавою і Киевом трымаюць. Ну, каб гэтай дапамогі з Варшавы не было, ну, было бы вельмі цяжка. Таму што тоже вельмі паважная праца. Ну, цалкам згодны, дай хлопцам ўсё ж таки, якія паехалі туды ваяваць, ім часам не да таго, каб вырашаць нейкія такія пытанні, як гаспадарчыя там ці яшчэ якія-нибудь тэхнічныя. Я уже не кажу про інтэрв'ю. Дарэчы, вельмі спадзяваўся на мінулым тыдні правесці размову з байцом под пазыўным Нёман, але яго тэрмінова перакінулі на харкаўскі напрамак і не да таго зараз. Так, вось пишуць вам: заўсёды паважаў людзей, якія спрабуюць нешта новае для сябе. Маладзец, што пачаў размаўляць, гэта не сорамна. Дзякуй. Вось такая падтрымка. А у мяне яшчэ одно пытанне, не звязанае з бізнесам, але вось таксама вы мяне праз яго адкрываеце як цікавы чалавек. Я даведаўся, ну пачуў прынамсі, праўда, неправда, не ведаю, што калі толькі пачалася гэтая выбарчая кампанія ў каардынацыйную раду, вы таксама далучыліся да аднаго са спісаў і как бы вырашылі паўдзельнічаць, правда? Так, вырашыў, хацеў, спрабаваў. Мяне гэта вельмі не зацікавіла. Пісаць, где поставить кропку, где не поставить кропку, якое слово. Ну, я большасці такі чалавек заварушняк. Але да якога спісу далучыліся? Прокоп'ев. Да Прокоп'ева. Ну, сам Вадим, ну, эмоцыянальна мне падобаецца, і я з ім знаёмы, был у мяне ў гасцях 1,5 гады, ну і уж там можа там трохі менш. Вось, ну, захапляць ён умее. Ён вас захапіў, але вы паглядзелі, што палітыка это ўсё ж такі не драйв такі, да якога вы прывыклі, і саскачылі. Так, дрэнна. Але ну лепей рабіць то, што табе падабаецца, а тады ты будзеш рабіць гэта добра. Ну, я пасидзеў там на наших планёрках онлайн. Ну, не маё гэта. Денис, а скажите мне ўвогуле, ну вот, ладно, полк пакінем, гэта ўсё ж таки вельмі сур'ёзная справа, валанцёрства, людзі ваююць, вайна, гэта іншае. Але вось калі браць вось гэтыя нейкія там варушняк, як вы кажаце, але такі палітычны ці грамадска актыўны, вот навошта это вам? У вас ёсць свой бізнес, навошта вам гэтыя каардынацыйныя рады, там яшчэ вот нейкая вот это вот? Шчыра кажучы, хочацца мець дачыненне да такого штосьці великого, а не мелкого. Вот як у вас ваши книжки лежать, то есть беларуская нацыянальная идея. Это великое, это патрэбное. Ну, это першае. А другое, что мне вельмі балюча за Беларусь, і я ведаю, што першае, можа там хтосьці будзе там крытыкаваць координацыйны совет, колькі там было выбаршчыкаў, ну 7000, можа там. Але гэта будзе такі, ну, запас, ну, хоць пускай малых палітыкаў. Але калі патрэбна будзе прыехаць у Беларусь і пачаць ею кіраваць, хто будзе гэта рабіць? Адкуль будзе рэзерв? Тое самае з палком.
как было в 2014 году на Майдане. Вышли студенты, потом их побили, и потом 300-400 человек встали и стояли месяц. И ОМОН киевский их закидывал гранатами и гарматами, и закидывал их дымовыми шашками. И они выстояли, и потом подтянулась вся Украина. Але были гэты 300 человек. Поэтому полк Калиновская это как раз той резерв, якого не хапило нам в 2020 году. Я там не был, я был тут уже в Варшаве. Тут робили мітинги в падтрымку Беларусі і шмат чаго яшчэ. Але я так меркую, ну, што гэты резерв патрэбен быць. Калі будзе акно магчымасцей, трэба кагосьці ўжо мець. Ну добра, все ж таки полк гэта іншая справа, нават зараз пакуль што не будзем, хаця і там атрымліваецца нейкія там скандалы пастаянна мы чуем, нейкія там прэтэнзіі адзін да аднаго. Такое адчуванне, што это любімая справа беларусаў нейкія прэтэнзіі бульбасрачы устраиваць. Але пакінем полк пакуль там збоку, гэта лепей калі абмяркоўваць, то з тымі, хто там у гэтым полку. Але вот вы звонку глядзіце, да прыкладу, за тымі, ну, ці то скандаламі, ці то разборкамі, якія адбываюцца ў дэмакратычных сілах. Вот такія у вас уражанні. Не бывае такое, што думаеце так, і вот гэтыя людзі хочуць потым у новай Беларусі там нешта там рабіць і намі кіраваць? Ну, слухайте, я дарослы чалавек, вы тоже. І калі мы бы побачили эту изнанку, например, там лукашенковских этих чиновников, но там то и самое будет. Некомпетентность, борьба за свою шкуру. И тому, ну, это нормальный процесс. Но ясно, что было бы вельмі прыемна, калі бы гэта выглядало так: о, забраліся, запланавалі, поставілі цэлі, зрабілі, далі адказ, праваздачу, все, справа зроблена, далей ідзем. Але ну гэтага няма, я не ведаю, тому что я для гэтага не тоже пачаў вот гэты працэс там в Координационном совете і вырашыў, што буду лепей займацца полком. Ну, гэта такая конкретная цель. Я ведаю, што зрабіць, калі зрабіць і для каго зрабіць. А такія, ну, можа я і недальнавідны чалавек, ну, можа я так не бачу. Но я разумею, што жыццё гэта такая камплікаваная рэч, што, ну, ты выходзіш у жизнь аднім чалавекам, а праходзіш праз яе, ну, шмат ролей у цябе змяняецца. И ты можа и не познал бы сам себе 20 годов тому. Этому гэтые такие планки ставить, ну, все люди, ну, простые люди, они там что, ну и Светлана, и там Якобин, ну что они же не боги. Ну так, давайте тады про вашу іншую ролю і вашу іншую бок вашага жыцця. Гэта бізнес. Я так разумею, давайте, але трошку, можа быть, у гісторыю. Я так разумею, што вы з'ехалі ў Беларусі не па выніку там падзеяў 20-го года, вы больш ранні, так бы мовіць, з'ехаўшы. Ну так, я з'ехаў у 2017-м. Бо моя жонка беларуская полька, яна заўсёды хацела жыць у Польшчы, і давай поедем. А мне штосьці так в Мінску было душно было. І я хацеў змяніць жыццё, а тут яшчэ мои родители памёрлі. И так это все, и дядька любимый, и все. И я как бы хотел оторваться от этого всего, и поехали. Ну и тут шмат чаго на пачатку пришлось рабіць. Первая моя праца была рабочей на будове метро Варшавского. Позднее стал бригадиром штукатуров рабочих там, а позднее стал уже наша фирма, там, якая працавала на метро. Я там был
уже над белорусами и украинцами кіровнікам. Ну, так вышло. А пазней мне уже гэта все надоело. Я уже пошел, ездил на автобусе на рейсовом тут по Варшаве. Потым на фуре возил газ по Польше, ездил в разные концы. Тоже на початку было вельми интересно. Ну, а потым так вышло, что я сам не ведаю, як оказался на курсах на инструктора. Ну, по-польски науки язык, то есть инструктора по вождению. Ну, и пошел на эти курсы. Так, мне человек один подсказал: а что ты там, у тебя все категории, ты всю жизнь ездишь, и чему бы тебе не пойти? Ну, я добре, ну, интересно, пойду, может, там что-то у нас. Но это совпало с коронавирусом. И когда я рыхтовался до экзаменов панствовых, то у меня был час, потому что все сидели по домах, нас не пускали, и можно было рыхтоваться до экзаменов. Но сказать, что у меня уже руки опускались, я пошел на один мой экзамен, на другой, на третий. Там 3 ступени, и руки уже опускались. А это не про то, что я белорус или там не володаю польской. Не, володав, може, і там, я кажу часом, бракує мені словництва. Але залежить на який темат. І мои польские коллеги тоже не могли сдать, бо это было вельми тяжко. Из моей группы, например, у нас было 25 человек, я як ведаю, уже там уже 5 годов, ну, 4 там, хіба 10 сдали, а остальные 15 так и не сдали этих экзаменов. Ну и все, я на початку получил это управление, но и потом думал, что робить. Працаваць альбо свою школу адчыняць. Но я яшчэ не был готовы. Ось. Ну і далей, што як працоўнік пайшоў в школу, якую там заснаваў украінец, папрацаваў, потым пазнаёміўся з беларусам, які мне там бізнесмен казаў, што давай рабіць школу разам. Ну, зрабілі школу. Ну, так, можа, год там папрацавалі разам. І, ну, як вядома, адзін працуе, а другой грошы дзеліць. Ну, і я адышоў, просто казаў: все, мне нічога не трэба, вось твоя школа, я пайду сваю рабіць. Просто нічога не дзелілі. Ну, і зрабіў ужо сваю школу. І пачаў, ну, я как інструктор быў, і потым у меня яшчэ быў першы мой працоўнік паляк. Вось. Ну, а потым пашло машыны, далей яшчэ. Зараз у нас каля 18 інструктараў. Вось. Ну, і нашы інструктара, гэта такія людзі, якія, они палякі. Частка з іх размаўляе расейскую. Частка не, але ўжо так, як яны ўжо шмат часу працуюць з беларусамі, украінцамі в большасці. Ёсць у нас і таджыкі, і армяне, і туркмены, але в большасці беларусы і украінцы. І я ім зрабіў такі кароткі тлумачак такі, на 200 слов автомобильный. И они уже размовляют с нашими курсантами уже расейскую, альбо там таким ломаным, але уже ведают, что казать. Такие подрыхтованные люди для працы с іншаземцами. Але, Денис, глядите, мы привыкли уже за гэты час, что беларусы открывают, и белорусские есть там и бары, і кавярні, там школки такія ось выходного дня, як кажуць, нейкія майстэрні, нават клуб ёсць музычны ўжо на Хмельнай. Але вот каб такі бізнес, ну, IT это асобная тэма, а каб вот такі бізнес, аўташкола, ну, здавалася б, вот гэта той накірунак, галіна, дзе мясцовыя, і іншых не, ну, скажем там, не тое, што не пускаюць, а цяжка туды прабіцца. Не было сумневаў, калі пачыналі?
Ну, Ці я, можа быць, не так думаю увогуле, а это как бы тут нормально ў Польшы у любі бізнес, у любы накірунак тут можа. два аспекта ёсць. Першы аспект, школа гэта не толькі бізнес, а яшчэ установа адукацыі. І мы ад панства, ад государства, ад дзяржавы атрымліваем ліцэнзію, і нас кантралююць. Гэта вельмі важна, гэта не так проста, гэта не не огурки на базаре продавать. Вот. И не трускавки на поле збирать, да? Але, так, каждый мае свою працу. Я, что хотел бы сказать, что я заўсёды был у транспорте. Мой досвед таки оказался, что я входил в эту профессию лагодно. Познаў все изнутри адразу, і калі я уже рабіў сваю школу, я уже ведал усё, что рабіць, як рабіць і так далей. Але я да чаго, не было такого, скажем, вы прыходзіце рэгістраваць школу, все адно ж трэба там да чыноўнікаў, там у нейкім там да бюрократаў, і яны такія: аўташколу, беларус, что-то там. Я гэта люблю. Я люблю вызовы. Тому, як кажуть, кожної дырки затычка, тому что люблю вызовы. Мне падабаецца штосьці такое. А то, что беларус, у меня ніколі... Ведаеце, я у Польше здесь был давно. Я яшчэ першы раз оказаўся в 89-м годзе і свой дзень народжання сустракаў тут. Ехаў з мамай да таты в Нямецчыну. Папа был там, служыў в Германии. І 28 жніўня якраз быў тут, ехаў праз Польшу. Гэта былі мои народжання, 14 гадоў. І пазней я прыязджаў тут в Польшу, і я, калі уже приехаў, я уже размаўляў по-польску, но не так, может, не добра, там зараз лепей, але яшчэ... І калі такое, что вызов, я усім хочу казаць, Польшчы паважаюць смелых и сильных, и не паважаюць і нытиков, и слабаку. Таму не трэба баяцца, і гэта всегда будзе да вас павага, калі вы будете смелы і штосьці рабіць, што нестандартна. І вельмі важна, што беларусы, а также украінцы і іншыя нацыі падходзяць па-іншаму до бізнесу. І гэта такая крэатыўнасць. У палякаў свая, у украінцаў свая, беларусаў свая. І трэба пра гэтую крэатыўнасць не забываць. Вот, дарэчы, калі пра крэатыўнасць кажам, ўсё ж таки аўташколу і аўташкол, здавалася б, яны ўсе аднолькавыя. Табе паказваюць правілы, вучаць іх, вот табе вучаць, садзяць у машыну і вучаць там коробку перадач, як там пераключаць і на якія педалі ціснуць. Здавалася б, усё аднолькавае. Які у вас крэатыў? Так, я хотел казаць, што калі школу адкрыў, можна казаць, што гэта была такая звыклая школа обычная, і толькі была фішка, што я рускаязычны інструктор, рускамоўны, так? Але потым яшчэ к нам на працу прыйшоў яшчэ украінец, з которым я разам вучыўся на інструктора, і появіўся украінамоўны інструктор. Гэта так, это не ўся фішка. А потым ужо мы пачалі ствараць свой бренд. І другая фішка, што я не ведаю, хто можа яшчэ дзесь там в Польше, в Варшаве не ведаю. Я адзіны, хто чытае лекцыі польскія ПДД па-расійску. Вось. І што 2 тыгодня, часам што 3 тыгодня, субота, нядзеля, чытаю, гэта, я гэтаму шмат рыхтаваўся, ўжо у меня праграма такая чоткая, і людзі, гэта вельмі важная рэч, таму што ніхто гэта не робіць. І сістэматызую інфармацыю людзям і так далей. І яшчэ у нас ёсць такая
як бы гэта казаць. В польскіх школах так. Прыходзіць курсант, напрыклад, он там адбывае лекцыі, альбо он там вучыцца тэорыі онлайн, і ему даюць інструктара, і з ім інструктар ездзіць адзін весь час. І ўсё. У нас гэта нашы людзі, яны працуюць шмат, таму што ім трэба зарабляць тут яшчэ на жытло, і няма тут папаў, ні мамаў, нікаго, ні родственнікаў няма, і сваякоў няма, і таму яны шмат працуюць, і ў них ўсё мяняецца, і трэба ім дапамагаць. Таму у нас спецыяльны гібкі графік, сядзіць спецыяльны чалавек, які гэта робіць. Таму што сёння аднаму патрэбна, напрыклад, ездзіць у 8 гадзіне рана, а, напрыклад, заўтра яму патрэбна ездзіць 8 вечарам, а інструктар, з якім он ездзіў, не працуе. Трэба знайсці яму другого інструктара. І мы гэты графік робім пад нашых курсантаў. Есть у гэтай сістэмы дрэнны бок. Часам таму, калі так хтось ездзіць шмат з інструктарамі якімі, тады, як бывае, у семеняняк дзіцё без глаза. Бывае такое. Але в большасці гэты графік зроблены для нашых курсантаў, для ўсіх, каб падстасавацца пад них, а не пад нас. Слушайте, я калі там пытаюся про бізнес, як там будаваўся, як это ўсё адбываецца, шмат чую про тое, што ці там па ўсіх краінах, што сутыкаюцца з махлярамі рознымі. У вас такая была сітуацыя? Калі казаць про моего бывшего кампаньона, то я не буду тут, хотя хацеў бы, но гэта не тэма нашай размовы. Зараз існуе такая сітуацыя. Я ўжо гэту сітуацыю прадказаў яшчэ месяц альбо больше, чым 1,5 месяца таму. У Фейсбуке шмат рэкламаў, якія прапануюць водительское посведчанне за 28 дней без экзаменов и появления в школе. И мы от лица нашей школы написали в полицию, что такая вот реклама існуе и трэба реагировать, но реакции не было. Где-то там 3 тыдня тому нам написала жанчына со Швеции, Стокгольму, что она размаўляе уже 2 месяцы з нашей менеджеркой, якую зовут Марина, и дала нам ее телефон, и что она еще не атрымала свое водительское посведчанне. Мы сказали, что у нас такого телефона немає ніякої Марины. Гэта жанчына зразумела, что мы ніякого дачынення до гэтага не маем, і дала нам всю інфармацыю. Появились мошенники, якія прадстаўляюцца нашай школы, нашими менеджерамі, працоўнікамі, і кажуць, што яны могуць памяняць альбо зрабіць новыя правы польскія. На гэты ўжо в паліцыю зложено заявление, адреса, телефоны, банковские счета она нам выслала, имена, кто этими банковскими счетами владеет, все зараз у полиции. И только я это все зложил, и пару дней тому зноў до нас, але та заплатила там 1200 евро, и они повинны были прислать по почте. Они и прислали, але гэта водительское посведчанне не існуе в ЦПИКу. В Центральной эвиденции поездов и кіровців. А так, як оригинальная. Ось. И она хочет разом с нами, как бы тоже их, этих мухляров поймать. Але гэты человек, які другі до нас написал, ён яшчэ не платил гроши, казал, что я хотел бы проезжать, ці ёсць это вы. А мы пишем, не, мы гэтым не займаемся, перше. Другое, у нас таких людей нема, наши официальные телефоны, все на сайте, в Инстаграме, в Фейсбуке, и все это видать. Вот такое махлярство уже.
Ну да, сапраўды, дарэчы, я таксама не один раз бачыў гэтую розную рэкламу такого кшталту і ў Фейсбуку, і в Інстаграме, і в іншых сацыяльных сетках. Бачце, распладзіліся, а гэта азначае, што такая праблема ёсць і такі запыт ёсць. І сапраўды шмат беларусаў сутыкаюцца з двумя такімі відамі праблемы, с обменом гэтых правоў кіроўцы беларускіх, вот калі казаць про беларусаў. Адныя у іх правы дзейсныя, і яны как бы могуць абмяняць, але ідзеш у адпаведную структуру, і там яны мусяць даваць запыт у Беларусь, у ГАІ. А ГАІ беларускае апошнім часам яно можа просто ігнараваць, не даваць ніякага адказу, і адпаведна не мяняюць гэтыя правы, тому что ну как бы няма пацверджання адтуль з Беларусі. І другая праблема — это калі тэрмін скончыўся у правоў, вот ты их не можешь поехать у Беларусь замяніць са зразумелых прычынаў, і зноўку ўзнікае пытанне, вот як вы як спецыяліст параіце дзейнічаць людзям і ў першай і ў другой сітуацыі? Глядзіце, ну першая справа так, калі права ёсць, дзейнічаюць, ну тады залежыць нам ад статуса. Як, напрыклад, хто мае, як она называется, международная защита, оборону, да. Ну тады ахову, тады вам іх могуць памяняць без запыта у Беларусі. Ну вядома, ну, вас в Беларусі арыштуюць, напрыклад, а як там што не. Ну а вось складаная з тымі, хто у кого яны ёсць, а яны віза альбо побыт. Ну што, тут чакаць до такого момента, як они скончатся, альбо пайсці по-новому получать водительское посведчанне. Потому что ну іншага нічога не зробіш. Калі вот гэтая ахова, ну тады добра, тады даюць без праблем. Даже могуць даць, калі у вас яны уже скончыліся. Ну шмат, але трэба ведаць, што ў кожным старостве, і гэтымі справамі занимаецца выдзел камунікацыі, розныя падходы, як гэта рабіць. І гэта праўда. Напрыклад, я сёння тоже адпавядаў на такое пытанне, там хтосьці пісаў, што а калі ў мяне забяруць правы за 24 пункты, за 25, ну і мяне скіруюць на экзамен на дзяржаўны, а калі я яго не здам з першага раза, ці трэба ісці в аўташколу і праходзіць цэлы курс. І няма такого, не прапісана, і адно староства вам скажет, што трэба ісці ў школу, прайсці цэлы курс, 30 гадзін практычных заняткаў, а другое староство кажа, не, ідзіце другі раз на экзамен без курса. Каждый ужыннік там такія по-польскі падымуюць дэцызіі самі. Вось. І напрыклад была дзельніца таргувак у нашего беларуса. Гэта было так слышно, так год таму. Наш беларус жыў там на таргувку, прыйшоў вывадзял камунікацыі, у него кончилось водительское посведчанне, и он хотел взять ПКК, это профиль кандидата на кіроўцы, чтобы пойти в аўташколу к нам. А пані, якая там за гэта адпавядала, казала, что она напишет заяву в прокуратуру, что пан уже имеет водительское посведчение, а згодне с конвенцией Венской о дорожном движении 1968 года нельзя иметь двух водительских посведчений разных краин. Он что? Он просто переехал в другую дельницу, там пошел и все ему зрабили. Все, они ведали, что у него было водительское посведчение, но оно скончилось, и он не мог поехать в Беларусь. Ну, тут другие случаи. Ну, и все, казали, все добре, пришел, отучился, отрымал польское, и все. А там, ну,
трэба аб гэтым ведаць, што гэта не так все усталявана, як Беларусі. У нас все такое падобнае. Не, тут ужанднікі, то есть чыноўнікі, яны прыймаюць рашэнне самі. Ну что ж, давайте троху на завершение тады подсумуем и тут вот конкретно про школу, потому что сапраўды шмат людей, белорусов, украинцев, ну тех же самых расіянаў, ладно, уже там не будем дзяліць у дадзеным выпадку, але ну прыязджаюць люди. С аднаго боку у іх няма яшчэ такой моўнай практыкі і ўзроўню ведання мовы, каб ісці у польскую аўташколу, вучыцца ў польска-моўных інструктароў, ну і далей ўсё по плану. І у такім выпадку яны там шукаюць, а дзе тут можа быць нашы? І вот да, яны прыходзяць да вас. Якія выгоды ад таго, што прыйсці менавіта вось у школу, заснаваную беларусам, дзе ёсць там і украінец, інструктары, гэтак далей. Чым лепшы, вот якія выгоды для вот таких вот людзей? Ну, яшчэ паўтару. Першае, наши менеджеры ўсе размаўляюць расейскую альбо украінскую, ну, беларускую тоже могуць, але такой патрэбы не шмат. Але ёсць у нас курсанты, якія размаўляюць беларускую. Я тоже часам, калі езжу як інструктор, то з імі по-беларуску езжу. Ну, гэта цікава, тому что у меня такого досвіду тоже ніколі не было. Это тоже такое интересное. Другое, то есть сопровождение. Как менеджерская и в помощи там записи, экзамены и так далее, и так далее. Потом лекции на русском языке, польский ПДД. Зараз што яшчэ появілася, ну гэта для ўсіх. У Варшаве у нас і в некалькіх гарадах Польши можна здаваць тэорію по-украінску. Но не по-российску, не по-белорусски, по-украински. Но полова наших курсантов белорусов выбирая украинскую. Полова выбирая польские тесты. Ну, кому что. Ну это ж, у сенсе, в интернете. Ну, то есть программы такие. Так, и в самом Ворде, то есть воеводский ошродок Руху Друговега, это то подразделение, которое принимая панствовые экзамены, там ты записываешься на экзамен по теории по-украински можно. Вот. Далей. Ну что, наши инструкторы вельмі падрыхтаваныя да працы з іншаземцамі. То есть яны ведаюць. А я ведаю, что на нашего человека, белоруса, украинца, там две рэчы давіць. Ну, кто вучыцца на машине, на него заўсёды штосьці давіць, потому что он, ну, яшчэ волнуется, переживае, там і ўсё розныя такія. Але тут подвойны стресс, потому что гэта іншы край. Іншая краіна, і тут люди часам яшчэ не ведаюць, як білетик в аўтобус купіць, а ім трэба ездзіць по гэтых вуліцах. Польскі курсант ездзіць по вуліцах, по якім ён хадзіў з дзяцінства пешком. Ён вырас на гэтых вуліцах. А нашы людзі ездзяць по вуліцах, на якія они ніколі не видалі да гэтага. І нашы інструктары аб гэтым ведаюць. Я з імі праважу інструктаж, размаўляю. Стараюцца размаўляць расійскую, ведаюць, кажу, такі словарик у нас 200 слов, тоже помогает. И наши курсанты такой словарик у всех, как поступаете в школу, сразу им на почту шмат там информации даем, высылаем, и этот словарик тоже. Вот. Ну и я могу указать еще одну вещь, потому что існує такое понятие инструктор-статист. Ну, ездить. Ну, просто ездить, пришел, отъездил там с ними, все. Ничего не вучить, там, ничего не показывая, не расповедая. У нас не так, потому что я сам ездящий инструктор, ну, я не ведаю, як гэта казаць по-беларуску яшчэ. Ну, инструкторы, які ездзяць, які практыкуюць. Вот, и тому я могу сам их працу забачыць, якая она добрая ці не. І вельмі сачу за гэтым. Так, ну і на заканчэнне вы, дарэчы, калі мы казалі пра ваше валанцёрства для палка Каліновскага, казалі, што зараз збор ладзіце. Хочаце купіць ім
Джипа. Ну, да, ну хотим, ну так, джипа хотим лучше. Добра, калі хтосьці хоча падтрымаць гэты збор, куды можна прыйсці? Дзе там што, як зрабіць? Ну, мы-то робим это на мою ответственность. Ну, пока нету, собираемся зрабіць, зладить фундацию официальную уже допомоги полку и белорусам, не только полку. Ось. Але зараз на альбо на наш конта, ну, альбо на личку можно прийти в школу. Вот, и мы все потом показываем отчеты в Инстаграме, в Фейсбуке, что купляли, як купляли. И хлопцы подяки нам кажуть там на відео. Таким чынам, я параю ўсім, да прыкладу, знайсці в Інстаграме. Гэта вельмі, дарэчы, папулярны інстаблогер такі вось Дзяніс. Вельмі часта ў Інстаграме натыкаюся на яго кароткія відэо пра там з жыцця школы, з сітуацыі на дарозе, як сябе курсанты паводзяць з гумарам. Вельмі так прикольно. Ну і, дарэчы, з карыснымі парадамі. Так што знайдзіце Дзяніс Драйв у Інстаграм. У Інстаграме, там, я так спадзяюся, што можна знайсці і ну, там, паглядзець, якім чынам падтрымаць той же самы збор. Ну і ў любым выпадку інфармацыя пра школу, калі вам трэба ўсё ж таки адвучыцца і атрымаць правы, ці замяніць правы, ці яшчэ што-небудзь, што патрабуе. Я яшчэ хочу сказаць, што мы не меняем права, але мы заўсёды дапамагаем советам. Бесплатно. То есть даром. Як казалі ў мультфільме, да? А мы ўсе выраслі на гэтых мультфільмах і, безумоўна, адзін аднаго мусім заўсёды падтрымліваць, што, дарэчы, і дэманструе сваёй дзейнасцю Дзяніс Герасімчык. Дзякуй вялікі, спадар Дзяніс, поспехаў, ну і жыве Беларусь. Жыве вечна. Дзякуй, спадар Зміцер. Да сустрэчы.